Савецкі народ зазнаў найвялікшыя страты ў другой сусветнай вайне. Менавіта савецкі народ пад кіраўніцтвам Сталіна перамог нацызм. Еўрапейскія і амерыканскія саюзнікі далучыліся да вызначальнай бітвы толькі на фінальным этапе ў 1943 годзе, калі хрыбет гітлераўскай Нямецчыны быў ужо пераломлены. Менавіта так расказваюць пра вайну ўжо 80 гадоў у савецкіх і постсавецкіх школах. Гэта нарадзіла папулярнае меркаванне, што ўсе баявыя дзеянні па-за межамі нямецка-савецкага фронту былі неістотныя, а тэрмін «другі фронт», адкрыты саюзнікамі ў 1944, часта счытваецца як другасны. Але такое ўяўленне пра другую сусветную вайну – міф і моцнае скажэнне. І больш за тое, тэрмін «другі фронт» хавае ў сабе памылку, якую савецкая ідэалагічная сістэма доўгі час распаўсюджвала мэтанакіравана. Разбярэмся. Савецкая сістэма называе фронт, адкрыты саюзнікамі, другім, бо свой фронт супрацьстаяння з нацыстамі назвала першым. Але гэта відавочна не так. Першыя франты паўсталі ў 1939 годзе ў Польшчы, Францыі і Нарвегіі. І калі захоп Францыі ды Нарвегіі для нацыстаў стаўся нескладаным заданнем, то фронт, які разгарнуўся над Атлантычным акіянам, лёгкім назваць ніяк нельга. Пакуль у СССР яшчэ жылі пад мірным небам, неба над Лонданам поўнілася выбухамі і рэгулярнымі начнымі налётамі, а ў акіяне ішлі на дно танкеры і лінкоры. Толькі ў 1940-41 годах у Вялікай Брытаніі ў змаганні з нацыстамі загінулі больш за 40 тысячаў чалавек, а ў паветраных баталіях сукупна ўзялі ўдзел каля 5 тысяч самалётаў. У тым жа 1940-м разгарнуўся міжземнаморскі тэатр баявых дзеянняў. Мусаліні пастанавіў пашырыць калоніі Італіі в Еўропе і Афрыцы, а гэта прывяло да захопу Грэцыі і Югаславіі, нападу на Егіпет, разгортвання туніскай і мараканскай кампаніяў. Усе гэтыя баявыя дзеянні не былі лакальнымі сутычкамі. Напрыклад, у паўночна-афрыканскай кампаніі, дзе Італіі і Нямецчыне супрацьстаялі Вялікая Брытанія і ЗША, бралі ўдзел агулам каля 1 мільёна чалавек, а колькасць забітых у выніку перавысіла 80 тысячаў. У снежні 1941 года Японія напала на амерыканскую базу Перл-Харбар, і гэтая падзея адкрыла Ціхаакіянскі фронт другой сусветнай. Ён выліўся ў дзесяткі крывавых аперацыяў, у якія была ўцягнутая бальшыня краінаў Ціхага акіяну. Бітва за Аўстралію, Новагвінейская кампанія, Сінгапурская абарона, бітва за Філіпіны, Малайзію, Саламонавыя астравы. Ахвярамі той вайны сталіся больш за 3 мільёны кітайскіх жаўнераў, каля 2 мільёнаў японцаў, 100 тысяч амерыканцаў і 80 тысяч брытанцаў. Цягам усёй вайны з 1939 і да 1945 трывала крывавае змаганне за панаванне на Атлантычным акіяне. 3500 транспартавых суднаў, каля 200 вайсковых караблёў саюзнікаў і каля 700 падводных чаўноў нацыстаў сталіся ахвярамі гэтай бітвы, а колькасць чалавечых ахвяраў у дзесяткі разоў большая. Брытанія, Блізкі ўсход, Афрыка, Інданезія, Ціхі акіян і Атлантычны. Калі палічыць усе гэтыя адкрытыя франты, пачынаючы з 1939 і да 1945 года, то другі фронт апынецца зусім не другім і нават не 10-м. Адкрыты ў 1944 ён быў адным з апошніх буйных тэатраў ваенных дзеянняў той вайны. Савецка-нямецкі фронт 1941-1945 гадоў несумненна быў самым вялікім у той вайне, але не першым і не адзіным. Савецкаму кіраўніцтву было выгадна прытрымлівацца канцэпцыі двух фронтоў, бо гэта рабіла менавіта савецкую перамогу выключнай і унікальнай, ды, што вельмі важна, хавала той факт, што другая сусветная пачыналася з супрацы нацыстаў і СССР, ды сярод першых адкрытых фронтоў той вайны былі савецка-польскі і савецка-фінскі. Таму, гаворачы пра другую сусветную вайну, трэба не забывацца, што яе недарма назвалі сусветнай.
І ў ёй брала ўдзел бальшыня краінаў свету, і крывавыя бітвы адбываліся на ўсім зямным шары. Савецкі Саюз быў толькі адным з гульцоў на гэтым полі бітвы, прычым гульцом, які ў 1941 годзе змяніў сваю каманду.